Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і сёння мы тое, што адбываецца у свеце, абмяркуем з маімі гасцямі. У студыі у мяне прадстаўнік асацыяцыі беларускіх ветэранаў Павел Марыеўскі. Прывітанне, Павел. Таксама з намі трошку пазней будзе на сувязі кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы Александр Клачко. Прывітанне, Александр. Ён зараз не можа адказаць, бо мы яго не подключили тому, что мы пачнем нашу размову с каментара, які я попросіў хутка подключиться. На жаль, у яго вельмі абмежаваны час. Украінскі палітолог, кіраўнік Інстытута сусветнай палітыкі, эксперт iSense Евген Магда. Прывітанне, Евген. Прывітанне. Хацеліся, безумоўна, нарабіла вельмі шмат такого шуму, сітуацыя, жахлівая сітуацыя з былым байцом палка Кастуся Каліноўскага, Верамейчыкам, якога затрымалі ва В'етнаме і ўжо паспелі цягам аднаго дня дэпартаваць у Беларусь. І каментар, які учора даваў прадстаўнік МЗС Украіны Ігор Кізім, ну, как бы не пакідае дакладней нейкага такого спадзеваў, што Украіна нейкім чынам будзе змагацца за лёс, за вызваленне чалавека, які змагаўся на вайне у шэрагах ЗСУ. Евген, як вы ацэньваеце усю гэтую сітуацыю? Як вам бачыцца магчымасць неяк паўплываць на лёс Верамейчыка? Ну, перш за все, мені зрозуміло, що Василя Веремейчика білоруське КДБ, а може і їхні російські колеги відстежували. Ну, я не вірю, що можна було легко так організувати процедуру екстрадиції всього за день, не маючи відповідних напрацювань до того. Я розумію, по-друге, що його проблеми почались з заборони на в'їзд в Україну. І розумію, що це було в той період, коли був, скажімо, минулий штаб полку Калиновського, але це не знімає в демократичній країні відповідальності з цієї структури. Тобто тут потрібно буде почути не тільки ветеранів полку, але й діюче командування полку. Ну, я думаю, що це буде правильно. По-третє, Україна дійсно, і тут Ігор Кізим правий, не має можливості захищати іноземного громадянина, який навіть воював за Україну. Ну, таким є законодавство, не все можна було зразу наперед передбачити, ну, на жаль. І ті зміни, які відбуваються на користь добровольців, вони, звичайно, не такі швидкі, як хотілося б, це теж зрозуміло. Але я думаю, що це має бути для всіх нас, для мешканців нашого Балто-Чорноморського регіону, сигнал. Тому що я припускаю, що режим Лукашенка буде тягнути Веремейчика під смертну кару. Ну, щоб показати, що він терорист і так далі. Хоча він лише військовий, який просто захищав сусідню державу, Україну. Він в такий спосіб розумів, наскільки я знаю, я, до речі, не знайомий з ним особисто, але бачив його в ефірах Єврорадіо. Він в такий спосіб розумів свій обов'язок після події 2020 року. Я думаю, що тут потрібна спільна позиція, щонайменше, країн Люблінського трикутника – Литви, Польщі і України. Тому що проблеми у нього були в Литві, де він визнаний був як загроза литовській державності і багато чого. Я розумію, що державні процедури всюди працюють складно. Це зрозуміло. Але в будь-якому випадку нам треба шукати спільну мову. Для того сьогодні я прочитав, що є ще один білоруський доброволець, який перебуває в в'язниці у Лукашенка. Тобто, щоб таких моментів більше не було. І це, відповідно, має бути і відповідні інструктажі з бійцями, і відповідна юридична допомога і підтримка. І ми маємо залучати всіх, кого ми можемо. І Організацію Об'єднаних Націй, і Міжнародний Червоний Хрест, і всіх, хто називає себе людьми доброї волі, для того, щоб не допустити найбільш негативного сценарію розвитку подій. Я розумію, що у Лукашенка зараз
швидше за все є велика спокуса показати, який він господар, як він вміє, тим більше йде так звана президентська кампанія, і він, мовляв, так вміє керувати і вміє так нейтралізовувати загрози. Хоча, якщо у нього така поліцейська держава, то яку загрозу міг створювати один колишній боєць полку, який на сьогоднішній момент вже не є військовослужбовцем ЗСУ? Евген, ситуація атрымліваецца не вельмі прыемная, але як сама гэтая ситуація можа паўплываць на маральны стан як бойцоў полка Каліноўскага, так і увогуле на жаданне іншых людзей, то беларусаў ці не беларусаў, тому что інфармацыю про это будуць чытаць і не толькі беларусы, іншых людзей ехаць і абараняць Украіну. Да гэтага можна далучыць сітуацыю з тым, што некалькі байцоў потрапілі у палон да расійскіх акупантаў і іх ніякім чынам не вызвалілі да гэтага, хоць ідуць размовы, што гэта пытанне там у нас под контролем, але ніякага выхаду няма. І тут атрымліваецца вось два кейса адразу с этими палоннымі і зараз вось с верамейчыкам, і атрымліваецца узнікнуць пытанне, а што, чаму мы разумеем, што трэба дапамагаць Украіне, трэба ехаць змагацца с акупантамі, але калі мы пасля таго, як там звольнімся, ці будзем параненыя, ці потрапім у палон, нікому не патрэбныя, так навошта ехаць? Я ж не представник державної влади, я не можу за неї відповідати. І можу сказати, що, на жаль, в жодній державі так не працює, що навіть якась трагедія, подібна ситуації з Василем Веремейчиком, і зразу будуть зміни ухвалені за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Так насправді не буває. На жаль. У нашому регіоні точно не буває. Але те, що це дуже жорстокий, дуже болісний урок, ми маємо це розуміти і маємо змінювати. Я думаю, що зараз будуть багато хто говорити про те, що Україна винна, хтось буде говорити, що Литва винна, але я сподіваюся, що вистачить розуму, далекоглядності, ці всі з'ясування перенести на той час, коли Василь Веремейчик опиниться на свободі. А опинитися на свободі він може виключно, наголошую, виключно завдяки узгодженим діям всіх – і України, і Литви, і Польща. В цьому випадку повинна підключитися, бо в неї є проблема почобота, правда? І різноманітні організації правоохоронні і так далі. Це, до речі, серед іншого і тест на спроможність білоруських демократичних сил визволяти свого. Адже Василь Веремейчик не просто колишній військовослужбовець, він делегат Координаційної ради білоруських демократичних сил. І цей приклад теж не варто забувати. Тому я думаю, що ми не маємо перекидати відповідальність. Ми маємо думати, як краще людину визволити. Єдина провина якої полягала в тому, що вона захищала Україну зі зброєю в руках. Але це не провина, це і вибір людини. Що стосується білоруських добровольців, то прикро визнавати, що за вже більше 1000 днів широкомасштабного вторгнення немає ефектної, адекватної системи, яка б дозволяла їх залучати. Ясно, що вони не можуть долучатися в країнах НАТО до полку Калиновського, тобто чи подібні формування там створювати. Але в Україні, будемо говорити чесно, що у нас є проблеми з мобілізацією серед громадян України. Тому говорити, що тут є якийсь злий умисел стосовно громадянина Білорусі, я думаю, не варто. Евген, я ведаю, што трэба вам ісці, таму апошняе кароткае пытанне, безумоўна, пра тое, што будуць рабіць дэмакратычныя сілы, як, напрыкладу, Координацыйная рада. Мы будзем пытацца ў іх, таму што ў нас зараз в эфіры будуць прадстаўнікі Координацыйнай рады. Будем задаваць гэтае пытанне і офісу, і кабінету. Але на вашу думку, Украіна у дадзенай сітуацыі што можа зрабіць? Асабіста маё меркаванне, што акурат такі больш магчымасцей вызваліць Верамейчыка ва Украіны, якая можа абмен зрабіць. Ўсё ж таки выменілі украінскіх грамадзянаў там нейкім чынам з турмы лукашэнкаўскай. Можа быть, все ж таки поставить, дать тое, что на обмен, что патрэбна Путину, Москве,
але паставіць умову, каб выпусцілі Верамейчыка. Вот як вам падаецца? І да каго звярнуцца тады, каму закінуць гэтае? Я думаю, що, по-перше, такі переговори будуть йти не публічно, а по-друге, не з Путіним, а з Лукашенком. Це зрозуміло. І давайте будемо говорити відверто, що вирок суд Лукашенківський Веремейчику винесе. Так само, як було з Крігером. Пам'ятаєте? Ну, схема ж, вона показала те, що вона працює, і тому Лукашенко буде її використовувати. Але треба ж не тільки... Питання в тому, що не тільки Веремейчик заслуговує на звільнення. Таких людей достатньо багато. Тобто ми насправді маємо з одного боку розуміти, що будуть іти якісь тіньові переговори, і вони мають досягнути успіху, а з іншого боку розуміти, що запорука змін полягає в зміні влади в Білорусі, і тоді щось може змінитися. Але при цьому ми, я думаю, розуміємо, що жодної амністії для політичних в'язнів після 26 січня 25 року не буде. Дякую вялікі, дзякуй, што далучыліся. Мы адпускаем нашага гостя, украінскага эксперта Евгена Магду. Дзякуй, Евген, спадзяюся, не апошні раз у эфіры Еўрарада, і вяртаемся да наших гасцей у студыі. Павел Марыеўскі, і з намі на сувязі кіраўнік камісіі Координаційнай рады по нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы Александр Клачко. Ну што ж, яшчэ раз вітаю, і давайте, можа быць, Александр, да вас першае будзе пытанне. Як вы, як прадстаўнік камісіі ўсё ж таки по бяспецы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Таму што адразу ж вот я прачытаю першае, ну, адно з першых пытанняў, якое было. Пытанне такое: дзе быў координацыйны совет, супрацоўнікам якога чалавек з'яўляецца, і чаму Прокоп'ев не біў ва ўсе барабаны? Ну, карацей кажучы, вось вы ўсё ж таки як байцы, як ветэраны, добраахвотнікі, вы павінны больш інфармацыі адзін пра аднаго валодаць. Была інфармацыя, карацей кажучы, як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? Вітаю, Зміцер, вітаю, Павел. Як мы оценим ситуацию? Мы оценим ситуацию, что на третьем году войны белорусские ветераны, добраахвотники и их семьи фактично не потребны белорусскому громадству. Незразумелы для белорусского громадства, скажем так. Незразумелы для международной супольности. А хто мы, што мы, так само гэта пытанне застаецца незразумелым. І таму мы маем такія выпадкі, і будзем мець такія выпадкі, калі мы не зробім працу над памылкамі, як адбылася з Пацуком, як адбылася з Сашко, як адбылася з Тузом, які кінуўся пад цягнік, як адбылася з Пірашком. Сітуацыя, якой апынуліся блізкія Савіча. Вось. Мы будзем і далей мець эту сітуацыю. Я бачу задачу ў тым, гэта задача мінімум, как вы разумелі, гэта самая траваядная дэмакратычныя сілы, гэта самая траваядная задача для нас, кейс ветэранаў і іх сямей. Аб чым мне казаць больш глобальныя рэчы, да, калі гэта пытанне яно блокуецца ўнутры дэмакратычных сіл, калі самі як дэмакратычныя сілы, да, як міжнародны офіс, як камісія па міжнародная камісія Координаційнай рады, як народныя амбасады могуць данесці міжнародным партнёрам гэту тэму, да, калі яны самі ёю не валодаюць. Я з гэтым сутыкнуўся. Вы разумееце, вось, пытанне, да? Тут выбачаюся, усім похер, калі груба казаць, на гэту тэму, да? Што я чую ўнутры дэмакратычных сіл, да, ад некаторых прадстаўнікоў беларускага грамадства. Не да ўсіх, але я агучу гэтыя моманты, не называючы пакуль прозвішчаў, магчыма, акрамя аднаго. Пытанне ветэранаў — гэта не міжнароднае пытанне. Гэтыя словы я чую ад даволі ўплывовых у Краснодарадзе людзей. Вас туды ніхто не адпраўляў. Вы самі вырашылі туды ехаць. Чаму Украіна вам не дапамагае, да? У мяне пытанне сустрэчнае, чаму дэмсілы, чаму беларускае грамадства нам не дапамагае? Вы камбатанты, наёмнікі, так вас успрымаюць там заходнія партнёры. І не разумею слова добраахвотнікі, іх няма такого разумення. Так тлумачце, калі не можеш тлумачыць, так дайце, магчымасць, мы патлумачым, да? Вось. Не блокуйце нам гэтыя механізмы. Мы не ведаем, каму дапамагаць, гэта чужая вайна.
І тое, што вось учора я прачытаў у пасце Стрыжака, ваше жыццё і ваш лёс заўсёды ў вашых асабістых руках. Я учора трошкі эмацыйна зарэагаваў на гэта, але скажу так, што Стрыжак агучыў тое, што адбываецца ў кулуарах дэмакратычнай суполкі. Да? Стрыжак назваў прама рэчы, як ён бачыць. Таму, магчыма, моя рэакцыя была такая. Адзіны чалавек, хто выказаўся, да, як ён насамрэч лічыць. Што я скажу наконт Васіля, падзеі з Васілём? Ну, малайцы, беларускія спецслужбы, малайцы, добра спрацавалі. Плюс, вялікі плюс ім у карму, умоўна, за іхнюю лукашыцкую карму. Да? Вось. Адзінае, што я не люблю, ведаеце, пагражаць праз інтэрнэт, там щось такія моманты рабіць, да. Робіце сваю працу, ну, окей, паспрабуйце, ну, рабіце, але паспрабуйце захаваць чалавечы твар падчас выканання гэтай сваёй працы, да. Ну, тады люстрацыя, звычайныя там працэсы, да. У іншым шляху, калі вы не захаваеце свой твар, ну, нам толькі прозвішча паведамце, і мы просто будзем мець на ўвазе, хто з вас там самы смелы, да, вось, калі прыйдзе час. Ну, я не хочу, каб это выглядала як пагроза, да, пустая пагроза, таму, мабыць, на гэтым спынюся. Павел, ці пагаджаецеся вы з меркаваннем ўсё ж таки Александра, што і грамадства беларускае не разу. Давайте з гэтага пачнем. Ну, пакуль мы там вяршыню айсберга пакінем спакою, але вернемся да яго, я маю на ўвазе дэмакратычныя сілы, але грамадства, няўжо і грамадства, для якіх, ну, в прынцыпе, колькі я чуў, беларускія добраахвотнікі, гэта героі, гэта паважнае стаўленне. Ці не ўсё так проста? Па-першае, вітаю Зміцер, вітаю шаноўныя гледачы. Цалкам згодны з усім, што кажа Александр, бо гэта тая наша справа, з якой мы працуем уже не адзін год і з якой мы прыйшлі ў Коардынацыйную раду, каб прасоўваць гэтае пытанне. Паразуменне ёсць, ад грамадства паразуменне ёсць, але мы не маем падтрымкі. 1,5 гады таму, як мы зарэгістравалі фундацыю беларускіх ветэранаў здесь у Польшы, каб мець магчымасць падтрымліваць сем'і былых добраахвотнікаў, дзеючых добраахвотнікаў і ветэранаў. За ўсе 1,5 гады мы не знайшлі паразумення ні ад грамадства, не знайшлі паразумення ні ад донараў, не толькі міжнародных, але і беларускіх донараў. І таму мы зараз знаходзімся ў стане ліквідацыі гэтай арганізацыі, бо там накапіліся даўгі перад банкам, перад падатковай службай. І за ўсе 1,5 гады не было ні аднаго даната, ні адной нашай праграмы нам не пацвердзілі. Таму вось і вынік усяго паразумення ад грамадства. Як бы так яшчэ сказаць, я быў на розных канферэнцыях Новай Беларусі, там у розных месцах праходзілі, везде мне ціснулі рукі, везде мне беларускія палітыкі казалі, што робіце добрую справу, мы вас падтрымліваем. І на адной з апошніх канферэнцый, которая была гэтым летам, а на прошлым летом, я раздаў пад 40 лістоў, дзе было надрукаваны тыя праграмы, якія мы можам намагаемся рэалізаваць. Там усе праграмы абсолютна гуманітарныя, ад падтрымкі сем'яў до зрабіць партрэты герояў, каб яны праехалі по ўсім свеце, і з гэтай прапановай ка мне прыйшлі беларускія мастакі тут у Варшаве. І на гэта мы не знайшлі паразумення. Ну, вось вам і адказ. Александр, пытанне вось задаем Лола Павлова. Яна піша: наколькі памятаю, не так даўно быў прызначаны спецыяліст па ветэранах у аб'яднаным пераходным кабінеце Маша Анемія. Можа так, ну, вот сапраўды ёсць такое, нема. То есть атрымліваецца, как бы чалавек ёсць, а ніякай паразумення і бачання праблемы нема, ці вот як вам это бачыцца? Глядзіце, я бачыў у ПК толькі аднаго прадстаўніка, які заявіў падтрымку, дэкларуе падтрымку ветэранаў і іх сем'ям. Это Ольга Зазулінская на дадзены момант. Да. Маша Анемія, мы супрацоўнічалі, ну, я пасрэдна стыкнуўся з ёй у весну 24 года. Вось мы падымалі тэму статыстычных дадзеных і прыйшлі таго, што, ну, на валанцёрскіх пачатках гэту справу не зрабіць.
это было ў весну 24 года, да, пасля смерти Туза, пасля смерти Сашко, да. Дагэтуль гэта праца так і не пачата. Больш таго, Байсол адкрыў мінігрант на збор статыстычных даных, то бок мы падаліся, ну не мы, там дачка Сашко, якая з'яўляецца пераемніцай у фундацыі, вось якая павінна падтрымліваць ветэранаў, да, у Літве на збор статыстычных даных па ветэранах, каб мы просто маглі паказаць міжнародным партнёрам, колькі патрабуе ветэранаў якой падтрымкі, колькасныя паказчыкі, да. Там, ну, разумеется, там просто смехотворная сума, да. Мы атрымалі адмову. І, разумеется, ну, як мы можам вось адзін момант, другі момант, вось гэты апошні момант, як мы можам супрацоўніцтва з нашай анеміяй, да, вось, калі адной рукой нам адмаўляюць, да, другой рукой нам заявляюць, да, мы вам падтрымаем. Мы не верым нашай анеміі, скажу так. То бок гэтага прадстаўніка, ну, мы не прызнаем. Что-то так вот как-то атрымліваецца, что няма паразумення па ўсіх накірунках. Павел, ваше бачанне, ўсё ж таки, вось глядач пад нікам Максім пытаецца, а якая патрэбна падтрымка? Вот калі скласці у прынцыпе, ну, нейкі такі план, каб вызначыць, што б на ваше бачанне трэба было б найперш зрабіць, першае, другое, трэцяе, што б вы прапанавалі? Вот якое бачанне? Ну, знаходзячыся тут у Польшы, я бы параіў, па-першае, уплываць, але гэта задача Координацыйнай рады і офіса Светланы Ціхановскай, уплываць на урады Польшы, урады Літвы, урады тых краін, дзе знаходзяцца зараз ветэраны і былыя добраахвотнікі. Бо мы маем праблему з легалізацыяй у гэтых краінах. Легалізацыя цягнецца год, амаль год. Калі па палітычным матывам людзі падаюцца, былыя там палітвязні, это там некалькі месяцаў, по добраахвотнікам это год. Некаторыя чакаюць больш за год. Вот наш пабратым, адзін з нашых пабратымаў, падаўся больш за год таму на бежанства тут, каб атрымаць тут легалізацыю. Чакаў год, вот толькі ў гэтым месяцы ему прыйшла дэцызія. Весь гэты час он не мог працаваць легальна, бо з гэтай паперай, якую выдаюць замест паспарта, не ўсе працадаўцы беруць, готовы взять на працу, бо яны ўвогуле не ведаюць, што гэта такое, што гэта за папера, бо гэта для многіх дзіўна. Хаця польскае заканадаўства не перашкаджае з такой паперай браць на работу. Па-другое, і гэтыя людзі не маюць магчымасці ісці на легальную працу, ходзяць на вымушаны хадзіць на разлічныя неафіцыйныя працы, так скажем. І не заўсёды гэта легальная якаясь праца. Па-другое, я бы дадаў, што патрэбна рэабілітацыя, патрэбна псіхалагічная дапамога, бо мы з гэтым тоже маем праблему, і зараз і ў Літве есть такая праблема. Мы недавно з Александром абмяркоўвалі, што там ёсць 5 жанчын, гэта маці, жонкі з нашых добраахвотнікаў, якім так як і самім добраахвотнікам патрэбна дапамога псіхалагічная, бо у іх вельмі нестабільны псіхалагічны стан з таго, што яны згубілі сваіх мужчын у гэтай вайне. Да много чаго еще можна дадаць, але это першае і асноўнае, бо калі чалавек не усталяваны ў гэтым жыцці, у яго пачынаюцца розныя другія праблемы. Гэта і праблемы з алкаголем, з наркотыкамі, калі чалавек незадаволен сваім станам. І на гэтае пытанне мы задавалі і перадавалі ў розныя дэмакратычныя інстытуты і нашы дэмсілы, і паўтаруся, мне ціснулі рукі, говорили, добра, дапаможам, не дапамаглі, не дапамагаюць і дасюль. Александр, все ж таки вы старшыня камісіі Координацыйнай рады, вы бачыце вось, ну, да прыкладу, праблему звязаную с ветэранамі, і далей вот вы гэтую праблему агучваеце, і умоўна кажучы, хто яе потым запарвае, хто не дае іх хаду, той хто вам перашкаджае с гэтай праблемай, с ідэяй, с этими тэзісамі выходзіць на там іншы ўзровень, там даводзіць яе да заходніх палітыкаў, замежных
міжнародных партнёраў, вот, то есть вот як адбудаваны гэты працэс, там можна сказаць, а потым прыходзіць спікерка коорднацыйнай рады і кажа, это ўсё ерунда, нам не падыходзіць, ці што там, ці латушка там что-нибудь кажа, то як это працуе? Глядзіце, я патлумачу пра наконт Карснай рады, калі мы берем больш такі вузкі сектор, да, сегмент. Калі мы ішлі, Паша дадаць можа штось да гэта, калі мы ішлі ў Карсную раду, да, мы добраахвотнікі, да, вы думаеце, мы ж якія пытанні перад сабой ставілі? Пытанні, мы разумелі, што гэта, чым гэта можа абярнуцца для нас. Мы неслі у тым ліку рэпутацыйныя вытрымкі, да, таму што ўсе ведаюць, якое стаўленне ў грамадства беларускага да дэмакратычных сіл зараз, на жаль, да. Мы ішлі, каб змяніць гэта, каб выкарыстаць гэты інструмент на карысць Беларусі, да. І падкрэслю, пытанне ветэранаў у гэтым накірунку нашым, да, яно самае траваяднае, разумеецца, самае траваяднае, просто вас тлумачу. Вось. Мы не сябры дэмакратычных сіл, да. Мы партнёры дэмакратычных сіл, але калі мы аддаем частку свайго ўплыва, свайго там даверу з боку пэўнай часткі грамадства, якое набліжае наше вяртанне ў Беларусь, да, спрабуе гэта зрабіць праз паразу Расіі ў Украіне, да, добраахвотнікаў, ветэранаў, я не прэтэндую на гэта, але я маю на ўвазе на асабістых кантактах, да, не палітычнае прадстаўніцтва. У адказ: окей, вы малайцы, дзякуй, што там прыйшлі, да, вось, але ваше пытанне нам не цікава, бо мы яго не разумеем, да. Ведаце, у мне, мабыць, вы кажаце, там, я кіраўнік камісіі, мы два кіраўніка камісіі, я, Павел, мой зам, мой намеснік у камісіі па нацыянальнай бяспецы. Ёсць камісія ў Карснай радзе па сацыяльнай палітыцы, кіраўніцай якой з'яўляецца Ольга Велічка. Яна таксама паглыблена ў гэту тэму. Вось. У нас сападае накірунак па падтрымцы ветэранаў і іх сямей, і мы двое кіраўнікоў камісіі і Паша, ось Павел Марыеўскі, намеснік, да, мы не можам прабіць, мабыць, мы дрэнныя кіраўнікі, прабіць вось гэты супраціў і неразуменне, што гэта тэма важная, што гэта пытанне міжнароднае. Падкрэслю, некалькі дзён назад мне канкрэтна было сказана на спробу ўнесці ў дакумент, міжнародны дакумент дэмакратычных сіл, пытання падтрымкі, лабіравання інтарэсаў ветэранаў і іх сямей, мне было канкрэтны адказ, што гэта пытанне не міжнароднае. Вы разумееце, наколькі ідзе неразуменне сітуацыі, да, пытанне Пацука — гэта не міжнароднае, пытанне маёй легалізацыі ў Літве, я вярнуўся з Украіны, да, 6 месяцаў афіцыйна я не мог працаваць, не меў права. Вы ведаеце, як беларусы гэта права абыходзяць, не буду тут удакладняць. Я не мог права лікавацца, хаця ў мяне з ныркамі другая група інваліднасці, сур'ёзныя праблемы, да. Вось. То бок, я публічна, хто гэта заяўляе, хто не хавае свой твар, хто не хавае праблемы, якія існуюць, да, у адказ цішыня, да, окей, паулыбаліся там, да, паціснулі рукі, кажа Паша, і разышліся. Мяне адно стрымлівае, да, што я вспоминаю слова Брэста, да, што разрушыць вельмі лёгка. Это за 3 дні до смерти быў сход батальёна «Волат», і было пытанне адлучацца полка Каліновскага ці не адлучацца. Таму я пакуль не хацеў бы гэта пытанне так ставіць. Я хацеў бы, каб Карсная рада ў тым ліку, да, гэта інструмент для нашага вяртання ў Беларусь, у вольную Беларусь, вольнымі беларусамі, да. А калі інструмент адмовляецца працаваць у гэтым накірунку, то мне з гэтым інструментам не па аднаму шляху. Калі гэты інструмент пачне даць надзею, што ён гатовы працаваць у гэтым накірунку сапраўды, да, а не імітаваць гэту дзейнасць, то я абедзвюмі рукамі буду яго падтрымліваць. І я спадзяюся, што калі не чутна у кабінетах, калі мы размаўляем у чатах, давайте тады выносіць кейсы, калі вы не разумееце, каго падтрымаць і як падтрымаць, давайте выносіць гэты кейсы у грамадскую прастору. Я заклікаю беларускае грамадства, добраахвотнікаў, хто хавае свой твар ананімна, агучваць праблемы, вы штукаецеся. Падымаць гэта пытанне, заклікаю падымаць гэта пытанне на міжнародным узроўні і ставлю мэтай, зрабіць падтрымку ветэранаў і іх сямей прыярытэтным пытаннем знешняй палітыкі дэмакратычных сіл.
Павел, хотели нешта дадаць? Да, я бы дадаў, што цалкам згодны з усім, што кажа Александр, я бы дадаў, што не то чтобы прыярытэтным, а на ўзроўні з палітвязнямі. На ўзроўні з палітвязнямі, бо нас зараз прыніжаюць, ставяць ніжэй за палітвязней, бо палітвязней зараз іх адстойваюць з розных бакоў. Мы з Александром удваёх і ось Вольга Велічка адзіныя, хто ў Коордынацыйнай радзе зараз прасоўваюць гэта пытанне. Не так даўно, на мінулым тыдні, мабыць, пачаліся абмеркаванні ў Коордынацыйнай радзе па пытаннях міжнароднай палітыкі і што ўключыць у гэты дакумент. Там ёсць пункт падтрымцы палітвязней, былых палітвязней з падпунктамі. Александр Клачко предложыў фармулёўку тую ж самую, аналагічна палітвязням, толькі дзе указана былыя добраахвотнікі, ветэраны. Мы сутыкнуліся з агромнай сцяной непаразумення, нам пачалі ставіць палкі ў колы, пытаются загнать нас у формулёўку, мабыць, як там, можа быць, Саша меня поправить, уязвимые группы граждан. Ну, прабачце, хто гэта уязвимые группы граждан? Это Саша уязвимая группа граждан, хто ныркі страціў у Бахмуце? Ці гэта дэмакратычныя сілы, якія предлагаюць такія фармулёўкі, уязвімыя групы граждан. Мы не просім ніякога прыярытэта, мы просім разглядайце гэтыя пытанні і адстойвайце нараўне з палітвязнямі. Разве пытанне ветэранаў гэта не міжнароднае? Так вось, паследні кейс з экстрадыцыяй Верамейчыка паказаў, што міжнароднае гэта пытанне. Цалкам міжнародная. І калі Коордынацыйная рада будзе адстойваць нароўні з палітвязнямі ветэранаў вайны, іх сем'і, дзеячых добраахвотнікаў, будзе заклікаць урады краін, дзе пражываюць ветэраны, іх сем'і, дапамагаць адстойваць інтарэсы гэтых груп граждан, то гэта і ёсць міжнароднае пытанне. Гэта і ёсць міжнародка. Таму не трэба нам ставіць палкі ў колы. Давайте падтрымліваць адзін аднаго. Мы не супраць там того пункта па міжнародцы з палітвязнямі. Мы просім, каб да нас адносіліся так же. І я падкрэслю, я не лічу сабе ветэранам. Я ведаю, што Александр не лічыць сабе ветэранам, і ён адмовіўся нават ад узнагароды, ад кабінета. Я думаю, он патлумачыць асабіста гэтае пытанне. І мы ведаем, што ёсць шэраг праблем у ветэранаў тут, у Польшы, у Літве і нават у той Украіне, за якую яны ваявалі і за якую ваююць. І тое, што не так даўно Украіна як бы палепшыла стан добраахвотнікаў і паабяцала там больш лагодна так разглядаць пытанні іх легалізацыі ва ўкраіне, нічого не здвинулася ні на кропку. Я не так, мабыць, 2 дні таму назад тэлефанаваў сваім пабрацімам, нічога не змянілася. Амаль нічога не змянілася. Александр, а что это за ситуация с адмовай от узнагароды от кабинета? Я ведаю такую гучную ситуацию с Лахвичем, які адмовіўся, а у вас что там здарылася? Глядзіце, пакуль Паша агучыў тое, што мы з ім размаўлялі індывідуальна, да, я агучу зараз публічна. 8 верасня адбылося ўзнагароджанне, і я трапіў у гэты спіс узнагароджаных медалём гонар і годнасць Беларусь перадусім. Глядзіце, я само ўзнагароджанне прымаю, я лічу, што Беларусь перадусім, я лічу, што гонар і годнасць гэта рэчы найбольш каштоўныя, чым жыццё маё асабістае, да? Я паважаю тую жанчыну, якая намінавала мяне на гэту узнагароду. Але што адбываецца? Узнагароджанне адбылося 8 верасня. І нават да сённяшняга дня, Пацук таксама, дарэчы, узнагароджаны гэтым медалём. До сённяшняга дня нават дачка Сашко пасмяротна за свайго бацьку не атрымала гэту ўзнагароду. Вы мне раскажыце, хто замінае 2 месяца у Вільні, да, узнагародзіць пасмяротна Сашко, майго пабраціма, да, загінуў, майго блізкага чалавека. Да. Вось, што замінае? Прыярытэтнасць, што замінае? Растлумачце мне, вы самі абясцэньваеце сваю ўзнагароду. Як я магу перад тэрорам, перад добраахвотнікамі адстойваць значнасць ўзнагарод, калі вы самі іх не цэніце, да? І таму я, пасля сітуацыі з Пацуком, пасля сітуацыі, што гэта пытанне не міжнароднае,
того, як я бачу, што зноў гэта пытанне спрабуецца задвинуць, я адмаўляюся ад прыняцця гэтай узнагароды до таго моманта, ад рук дэмакратычных сіл, до таго моманта, пакуль не будзе аказана падтрымка, рэальная падтрымка там першым 10 там умоўна там сем'ям і ветэранам войны ва Ўкраіне супраць Расіі. Вось такая моя сённяшняя пазіцыя. Вы самі абясцэньваеце то, што на роўным месцы, разумеецца, губляецца падтрымку людзей, якія бачаць патэнцыял у гэтых інструментах. Вы самі губляеце гэты патэнцыял. Хочаце губляць далей, мы дапаможам. Хочаце ўзмацніцца, мы таксама дапаможам. Мэта адна — вярнуцца ў Беларусь. Павел? Мне няма што дадаць. Я хотел бы, я не ведаю, кто откажа лепей, хлопцы, до вас. Просто я думаю, что вы читали чаты, читали комментары у розных там соцсетках, и узникают пытанні, и все одно яны будут задаваться. Тому, может быть, вы патлумачыце, калі маете нейкую информацию. З'явілася адразу информация, причем с подачи блока Прокопьева-Егорова, про тое, что не пустили, там забаранили въезд во Украину Василию Верамейчику по просьбе штаба полка Калиновского. Кусь, расскажи мне, что там, потому что адразу там приходят люди, начинают сварыться, бо непоразумение, які штаб, хто за гэтым стоит и гэтак далей. Что там была за ситуация? Глядзіце, я не люблю плётак альбо перадаваць інфармацыю удзельнікам, якой я не з'яўляюся. Я ведаю, што Васілю быў забаронены ўезд ва Ўкраіну, і па адной з версій гэта зрабілі Ваніш і Мікола. Вось, доказаў гэтага я не маю, асабіста я не маю. Магчыма, там можна падняць нейкі рэпартаж ва Ўкраіне, каб даведацца, як і што. І я чуў, што казаў Еўген Маўда, я думаю, што ён ускосна падтрымаў гэту версію. Да? Пацук, калі Брэст паехаў на сваё апошняе баявое заданне, Брэст пакінуў Пацука і яшчэ аднаго чалавека замест сябе, каб супрацьдзейнічаць інтрыгам тагачаснага штаба полка Каліновскага. Таму Пацук быў непажаданым фігурай для тых людзей. Да? Вось, таму, магчыма, да, калі было пытанне, там, хто Пацук, то людзі, якія бачылі ў ім непажаданага для сябе чалавека, яны далі яму дрэнную характарыстыку. Я памятаю Пацука і ведаю Пацука па 22 году. Вось, і я з ім сядзеў у адным окопе ў Лазавым. Да? Я ведаю, што ён у Северодонецку з ПТРК страляў па расійскаму танку з 50 метраў. Да? І дзякуючы яму гэты танк не знішчыў нашых хлопцаў. Да? Вось, і гэта добры камандзір. Тое, што я ведаю пра 22 год. І тое, што ён быў невязны ва Ўкраіну, я лічу, што гэта проста інтрыгі былога штабу полка Каліновскага. Павел, яшчэ одно пытанне звязанае, шмат задаюць, што што калегі па каардынацыйнай радзе, у вашым выпадку яшчэ і калегі ўсё ж таки па полку Каліновскага не ведалі пра яго праблемы з легалізацыяй, не маглі нейкім чынам дапамагчы, падказаць там і гэтак далей, таму што шмат зараз размоў, чаго ён папёрся в гэты В'етнам, няўжо не ведаў, што это небяспечная краіна, і гэтак далей. Вот як вам, што скажете на это? Чаму ён паехаў у В'етнам, я адказа не маю, бо я з ім гэта не абсуждаў, не абмяркоўваў, прабачце. Я ведаю, што у Васіля былі стасункі асабістыя з нейкімі прадстаўнікамі офісу Светланы Ціхановскай, но ён адмовіўся ад іх падтрымкі. Маё бачанне гэтай сітуацыі, што Васіль, і ён гэта не скрываў, і ён дрэнна ставіўся да офіса Светланы Ціхановскай, ён ім не давяраў. І магчыма, ён не лічыў, што яны могуць ему чымсьці дапамагчы у яго сітуацыі, таму ён з'ехаў у тую краіну, дзе яму было бяспечна. Насамрэч, В'етнам не першая краіна, дзе ён апынуўся. Он і ў Грузіі жыў, і ў іншых краінах. Чаму ён паехаў у В'етнам, мне дакладна неізвестна. Я не ведаю. Але я ведаю, што гэта цалкам небяспечная страна для беларускіх уцекачоў, для беларускіх змагароў, бо это камуністычны ўрад.
По майму меркаванню паўгады таму туды ездзіў міністр МВД Беларусі. Для чаго? Цалкам незразумела, але, мабыць, для вось такіх двухбаковых якіх пагадненняў на конт такіх выпадкаў, калі туды трапяць якія змагары, каб іх было зручней адтуль дэпартаваць. Што мы зараз і бачым, што адбылося. Такое маё меркаванне. Александр, хочаце можаце што-нибудь дадаць да гэтага? Да, я хотел сказать еще такі момант, что я часам чую словы, чаму Украина не падтрымлівае, не дапамагае беларускім добраахвотнікам, да. Гаспадарства, перад тым, як задаваць гэта пытанне Украіне, да, вы задаце пытанне самім сабе, чаму беларусы, да, не гатовы дапамагаць сваім жаўнерам, тым, хто абараніў і абараняе гонар і годнасць беларускай нацыі. Трэба паважаць сабе. Ніхто не будзе паважаць нас, калі мы не пачнем паважаць сябе і адстойваць свае інтарэсы. Неважна, як да гэтага ставяцца іншыя, да. На першым месцы павінна быць беларускія пытанні для беларусаў, украінскія для украінцаў, гэта нармальна. Польскі для палякаў, літоўскі для літоўцаў, гэта лагічна. Але нашы інтарэсы беларускія, калі дэмсілы нас прадстаўляюцца, збіраюцца, да, павінны быць важнымі на першым месцы. Неважна, як да гэтага ставяцца іншыя. Я хотел бы так, Евгения, не трэба писать с клічнікамі пытанне про тое, что чаму Верамейчыка не пустили ў Літву. Почитайте, кай ласка, бэкграунд, и вы будете ведаць, что Верамейчык жыў у Літве, знаходзіўся ў Літве, падаваўся на атрыманне статуса і дакументаў у Літве. Іншая справа, что па сваіх там меркаваннях, якія мы таксама шмат абмяркоўвалі і крытыкавалі, яму ў гэтым статусе адмовілі. Але вот не трэба перадзёргіваць ці там, скажем, крычаць крыкам у каментатарской, не почитавши и удакладніўшы информацию. Я хотел бы, Александр, на заканчэнне яшчэ такую вось бок паглядзець. Глядзіце, у пэўных палітычных дзеячоў ёсць разыходжанні, розныя погляды на пэўныя пытанні. Там, скажем, па пытаннях тым же самых вызвалення палітвязняў. Там офіс, кабінет прытрымліваюцца адной пазіцыі, а ў іншых людзей пазіцыя іншая. Я кажу зараз, скажем, пра сястру Калеснікавай Хоміч, пра былую прадстаўніца кабінета Гарбунову, пра былога прадстаўніка кабінета Кавалеўскага. І вось гэтыя людзі са сваёй пазіцыяй, што трэба ісці на ўсё і рабіць усё магчымае дзеля вызвалення палітвязняў, ладзяць сустрэчы, ездзяць па свету, сустракаюцца з палітыкамі. Я да чаго гэта кажу? Можа быць, вам, калі вот у вас таксама вот сваё бачанне па пытанні ветэранаў, далучыцца да гэтай как бы часткі прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў і таксама сумесна прасоўваць вот гэтае пытанне адрознае ад бачання там офіса, кабінета там ці яшчэ каго. Ведаеце, я не выключаю ні адзін варыянт, у тым ліку паралельнае прасоўванне гэтых пытанняў. Калі я не ўбачу, ну ладно, не буду гэта казаць, я скажу проста, Зміцер. Я заклікаю усё беларускае грамадства далучыцца да праблемы ветэранаў і іх сямей, надаць кваліфікаваную дапамогу ў гэтым пытанні. Мы, камісія па нацыянальнай рэгіянальнай бяспецы, выносім пытанне добраахвотнікаў на грамадскае абмеркаванне. Гэта пытанне павінна гучаць у беларускім грамадстве і на міжнароднай арэне. Гучаць гучна. Дзякуй. Да, ласка, Павел. Да, я бы дадаў яшчэ да слова Александра, не забывайце падтрымліваць сем'і загінулых нашых герояў. Яны таксама ёсць, яны таксама чакаюць вашай дапамогі. Частка сямей жыве ў Украіне, частка ёсць у Польшы, у Літве, і, на жаль, яны жывуць у Беларусі, да якіх мы зараз не можам звярнуцца і казаць ім якуюсь падтрымку, але заклікаю ўсіх падтрымліваць і іх. І яшчэ я хочу звярнуцца да ўсіх беларусаў, асабіста да былых добраахвотнікаў, каб вы шчыра сабе адказалі на пытанні бяспекі. Не забывайце аб гэтых пытаннях і падыходзьце да пытанняў бяспекі вельмі добра.
выбірайце тыя краіны, якія найбольш бяспечныя, якія не маюць стасункаў з рэжымам Лукашенко, дзе ўрад не камуністычны і не пракамуністычны, як мінімум. Ну і давайте быць усе на звязку, калі ёсць якія пытанні, якія праблемы. Мы маем чат у сігнале, дзе мы можам абменьвацца, мы адзін аднаго можам не ведаць, бо мы прайшлі розны час ва ўкраіну, но праз аднаго мы все друг друга ведаем. Звяртайцеся і будем вырашаць гэтыя праблемы па меры іх паступлення. Дзякуй. Ну і я хацеў бы на заканчэнне таксама дадаць, можна не давяраць там офісу, кабінету, не любіць стрыжака, там яшчэ да некага ставіцца з нейкім, можа быць, падазрэннем, але у нашай сітуацыі, і вось стрыжак пра гэта пісаў, што калі ёсць праблема, то мы не ставім там, скажем, гэты падабаецца, гэты не падабаецца, гэты там пра некага сказаў, мы усе адзін аднаму дапамагаем. Таму, калі ласка, калі у вас ёсць пытанні, калі у вас ёсць сумневы, калі у вас ёсць патрэба ў дапамозе, звяртайцеся і да таго ж самага стрыжака ў Байсол, і паглядзіце на пашпарт.орг, якія краіны бяспечныя, якія не. Звяртайцеся ў цэнтр беларускай салідарнасці, Фры Беларусь цэнтр, партызанка, да вось у асацыяцыю ветэранаў. Не трымайце гэта ў сабе, не разлічвайце толькі на тое, што я гэтым не давяраю. Лепш спытацца, каб перастрахавацца. Правильно кажу? Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі. Александр Кусь-Клачко і Павел Матіевскі былі ў нас у эфіры, і мы вельмі спадзяемся, што сітуацыя з Васілём Верамейчыкам вырашыцца на карысць. Магчыма, ўсё ж такі, як мы і казалі на самом пачатку нашай размовы з Евгенам Магдам, Украіна нейкім чынам даможацца, каб абмяняць Васіля на кагосьці з затрыманых акупантаў расійскіх. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Конечно.